TED-Ed. Веды, якімі варта дзяліцца. У 1996-м 56 добраахвотнікаў удзельнічалі ў даследаванні новага абязбольвальнага прэпарату трыварыкаіна. Кожнаму ўдзельніку пакрывалі абязбольвальным прэпаратам адзін указальны палец. А потым абодва пальцы балюча сціскалі. Удзельнікі казалі, што намазаны лекамі палец балеў менш. Пакуль гучыць не дзіўна. Але трыварыкаін насамрэч не абязбольвальны. Гэта проста падробка бязлекавых уласцівасцяў. Тады чаму ўдзельнікі палічылі, што прэпарат спрацаваў? Адказ можна знайсці ў эфекце плацэба. Гэта нерастлумачаная з'ява. Праз яе лекі і метады лячэння, якія не мусяць мець эфекту і часта з'яўляюцца падробкамі, цудоўным чынам паляпшаюць самаадчуванне людзей. Лекары карыстаюцца тэрмінам плацэба з 18 стагоддзя. Менавіта тады яны заўважылі здольнасць падробленых лекаў аблягчаць сімптомы хваробы. Іх прызначалі, калі патрэбных лекаў не было, або калі хтосьці толькі думаў, што хворы. Слова плацэба ў лацінскай мове азначае «спадабаюся». Гэта намякае на выпадкі пазітыўнага ўздзеяння на пацыентаў. Плацэба мусілі выглядаць як сапраўдныя лекі, каб у іх паверылі. Таму іх рабілі ў форме цукровых таблетак, вадзяных ін'екцый і нават імітавалі аперацыі. Неўзабаве лекары зразумелі, што такі падман пацыентаў мае важнае прымяненне ў клінічных эксперыментах. Да сярэдзіны 20-го стагоддзя плацэба былі стандартным інструментам для выпрабавання новых метадаў лячэння. Каб ацаніць новы прэпарат, палове пацыентаў давалі сапраўдную таблетку. Другой палове плацэба, якое выглядала гэтаксама. Даследчыкі лічылі, што раз пацыенты не ведалі, атрымалі яны плацэба ці сапраўдныя лекі, то вынікі будуць не перадузятымі. Калі новы прэпарат паказваў заўважную перавагу перад плацэба, яго эфектыўнасць лічылася даказанай. Сёння плацэба радзей выкарыстоўваюць такім чынам праз этычныя меркаванні. Калі ёсць магчымасць параўнаць са старой версіяй прэпарату або з іншымі лекамі, гэта лепей, чым не даваць камусьці лячэнне ўвогуле. Асабліва, калі захворванне сур'ёзнае. У такіх выпадках плацэба часцей выкарыстоўваюць, каб павысіць дакладнасць выпрабавання. Так можна, напэўна, параўнаць эфекты ад новых і старых або альтэрнатыўных лекаў. Але вядома і пра ўплыў самога плацэба. Дзякуючы эфекту плацэба пацыенты адчувалі палёгку пры некаторых недамаганнях, напрыклад, пры праблемах з сэрцам, астме, вострым болі, хоць атрымалі толькі прэпарат-падробку або фальшывую аперацыю. І мы ўсё яшчэ спрабуем зразумець, чаму. Некаторыя лічаць, што эфекту плацэба не існуе, проста ўплятаюцца іншыя фактары. Напрыклад, калі пацыент спрабуе дагадзіць лекару, паведамляючы пра паляпшэнне. Іншыя думаюць, што калі пацыенты лічаць фальшывае лекаванне сапраўдным, іхняе чаканне выздараўлення запускае біялагічныя працэсы, што аблягчаюць сімптомы. Падобна, плацэба можа выклікаць змяненне артэрыяльнага ціску, пульсу і выдзяленне хімічных рэчываў, што суцішаюць боль, напрыклад, эндарфінаў. Гэта тлумачыць, чаму удзельнікі доследаў з болем часта кажуць пра змяншэнне непрыемных адчуванняў. Плацэба нават можа знізіць узровень гармонаў стрэсу, напрыклад, адрэналіну, а гэта дапамагае супраць наступстваў хваробы. Дык хіба не варта радавацца дзіўным эфектам плацэба? Не заўсёды. Калі пацыент верыць, што яго ўжо вылечылі фальшывымі сродкамі, ён можа адмовіцца ад сапраўдных лекаў або тэрапіі з даказанымі вынікамі. Плюс, станоўчы эфект з часам можа знікнуць, як часта і бывае. Плацэба можа заблытваць вынікі даследаванняў, што яшчэ больш матывуе навукоўцаў высветліць, чаму плацэба робіць на нас такі ўплыў. Нягледзячы на тое, колькі мы даведаліся пра чалавечы арганізм, усё яшчэ застаюцца неразгаданыя таямніцы, такія як эфект плацэба. Дык якія яшчэ дзівосы мы можам хаваць у сабе? Бо так лёгка даследаваць навакольны свет і забыцца, што самы захапляльны аб'ект вывучэння проста ў нас пад носам. Калі вам падабаюцца гэтыя відэа, аформіце платную падпіску на нашым сайце Гаварун.бай. Агучана студыяй Гаварун. Шчыра дзякуем Сергею Еніну, Мацею Маланцы-Яліні-Ваяйковым, Лявону С., сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.